Прывітанне, кухня Фаланстера. Працягваем размовы пра верміферму або як зрабіць зэра арганік вэйст у вашай кватэры. Сёння я сфокусуюся толькі на адной рэчы, на першай кампаненце верміфермы. Яна падаецца вельмі простай, але найбольш важнай. Перш за ўсё вам неабходна падрыхтаваць сметніцу. Гэту сметніцу я ўжо паказваў у папярэдніх выпусках. Гэта можа быць супер звычайная сметніца, любы кантэйнер, у які можна змяшчаць арганічныя выкіды. Але што яшчэ акрамя парэшткаў ад ежы можна туды выкідаць? Гэта, як вы бачыце, тут у нас напісана, гэта папера або кардон. Гэта значыць, што такія матэрыялы, як сурвэткі або не папера без вялікай колькасці, ці наогул без свінца, гэта значыць нейкая упаковачная папера і гэтак далей, ці упаковачны кардон можна выкарыстоўваць у тым ліку для ежы адмысловых чарвей, якія ствараюць гумус. Таксама бачыце, тут напісана сена або салома. Я ўжо паказваў часткова, як мы выкарыстоўваем салому, для чаго, яшчэ пра гэта будзе больш дэталяў. І апілкі. Апілкі ствараюць шчалачны асяродак сярод кампосту. Звычайна кампост даволі кіслы, таму што там шмат рознай ежы, якая стварае кіслы асяродак. Дык папера і апілкі гэта нейтралізуюць. Таму гэтыя кампаненты таксама смела дадаваць, яны могуць быць карыснай ежай для беларускіх чарвей. Кантэйнер можа быць рознай формы. Самае галоўнае выпрацаваць унутраную звычку, выкідаць паперу, апілкі, магчыма, у кватэры не так актуальна, але паперу, сурвэткі, ежу, усё ў адно месца, каб яно сазравала. Вядома, чым больш вы любы памер, тут тое самае мы напісалі, мы выкарыстоўваем гэту сметніцу ў грамадскай арганізацыі Фаланстер, у якой я зараз знаходжуся. Таму мы ўсё напісалі, каб людзі разумелі, для чаго гэта выкарыстоўваецца. Сёння я распавядаў пра кантэйнер для смецця як самая неабходная кампанента верміфермы. Гэта ежа, гэта будучая ежа для чарвей і наш субстрат для гумуса. Умоўна кажучы, з гэтага ўсё пачынаецца. Дзякуй за ўвагу. Працягнем размову пра верміферму ў наступных выпусках кухні Фаланстера. З вами быў Михаил.